Прывітанне, сябры. Вёска Двесніца, і побач з ёй вось такі храмавы комплекс. Любы малады спецыяліст павінен пабыць тут пару гадзін, каб прасвятліцца і набрацца розуму. Вось, дарэчы, артэфакт чалавека працоўнага. Гэта можна выкарыстоўваць як сцяг стабільнасці і працвітання сельскай гаспадаркі. Зараз я вам покажу доступное жилье для молодых, и не только для молодых, а и для старых специалистов. Легче сюды и свежае паветра, зоры, і цішыня, і птушкі пяюць, і лосі бегаюць. А якая раней была Двесніца? Ну, как вам сказать, веселая, молодежи много было. Колькі людзей было, колькі Да дамоў? много, я не знаю, сколько. Ой, я приехала в 99 году, так, бляха, ще была молодежь тут. Молодежь? А што молодежь рабіла тут? Ну, работали, что ж они. А дзе тут Ферма тут была. И заводы. завод які? Ну, а вы же видели, там руины стоят сейчас. А там это дзе? Ну, дальше туда. Там є завод, і што там рабілі? Ну, комбикормочный там был, гранули сушили. Советский Союз был, конечно. А зараз чаму не так добра? А что это сейчас? За Лукашенко было. Што? Любов Павловна? Ничего. Лукашенко же ён нічога не... Ён же толькі добрае робіць. Я кажу, что Лукашенко уже стал президентом. Ще тут были люди. Работы нету здесь, вот что. Так, а хто вінаваты? Ну, кто? Горбачев. Кто? Так мама, моя мама вот когда жила, уже она 20 годов померла, так она рассказывала, как это уже была эта пани Соколовская, как уже тут люди жили. Пані Соколовская, это Паненко некая? Паненко с паном были. А як гэта давно было? У якіх гэта годах было? Ой, давно, сыночек, я уже не знаю. Мама казала, что один пан хороший из пани, а другая какая-то поселилась, так сильно есть и не давала, здекувалась, а это хорошая, каже. Была пани Соколовская, тут твоя канава такая была, копанка ее. А тут розы были, все красиво было, а теперь где, ну что, не знаю. Як? Тут, так, тут клуб был, вот тут все, вот тут вот клуб был, и парк был тут така вот трошки за моим сараем. Тут усе у карты собирались, гуляли. Весело было, детей багато было. А теперь нельзя никого, три эти старые калеки. Раскидается эта вёска, там не будет. У нас неку все проговаривают, что тут соль нашли где-то. Так, мол, будут хаты уже где-то не будут давать в яким октябре, ці там у Слободе. Никто им давать не будет, тут все помрут. А где перспективы какие? 300, А якія вам трэба 300 перспектывы? рублей. Ну да я заведу 5 коров. Так мне ж 7 шкур сдерут, допустим. Нет, чтобы их ты содержать. себе не сдерешь, ну ты их не прокормишь, ничего. Да кого-то я про что? Сена нема, Создали этого такие условия, нема, что невозможно корову держать, ни свинья да, держать. да, Как, да. что тут больше делать? Ну я не могу поверить, тому что як так можна такі А створити куда умови? ты выгонишь на пастбище? Да. Тут все занято, все колхозно, все Да. государственное. Да. Раньше были пастбища для, как говорится, для народных коров. Ничье. А сейчас все тараканово. Таракана убирать надо. Вельмі болоты были. Ага. У болоте ховалися, так німці їдуть на конях, да коні грузли Ага. їхні і кидали у грязі коней. И ели мы. Коней? Ага. А дык а што яшчэ рабілі? Як вы вайну перажылі, раскажыце? Ай, не дай Боже. Як поехали из села, так и овечки побрали, так подушили палкою батько на шию у землю колики позабивал с двух боков, да подушил, и собаку задушили, чтоб не брахал. Ховались у немца, у троих были у курани в одну. Три семьи. Ох, не дай Боже. Деревня называется раньше, как во время войны, остров Добрый. Вот тут Доброе есть такое. И вокруг были болота, а здесь именно был остров. И партизаны тут Там, дзе землянка тая, да, так? прятались тут Ну, партизаны. это так. А немец сюда не мог пройти. Зараз у нас есть цудоўная магчымасць адчуць сябе партызанам, толькі трэба туды залезці. Из антуражу тут два пенёчкі такія. Вось гэта для камандзіра атрада, а гэта, напэўна, для старшага ефрейтара. Вось і сидзіш і думаеш, як вызваліць наш край ад акупантаў. Калі казаць сур'ёзна, то вось гэта намаганне мясцовай ідэалогіі падараваць нам вось той пэўны партызанскі дух і тую славу прошлых змаганней, захвоціць нас на патрыятызм. Але калі паглядзець на гэта ўсё, то адразу адчуваеш некую штучную паказуху. Няма таго духа слаўнага бунтарскага рудабельскага. Ну что, довели землянку. Эх, цяжка быць партызанам. Сябры, прыязджайце до нас на Рудабельшчыну, на нашу любімую Акцябшчыну, каб развіваць яе, каб яе адраджаць. І тады нам будзе всем стабільнасць і працвітанне. Глядзіце, што ён сказаў, што раён будет развиваться и дальше. Старшыня наш, вось чалавек, які намагаецца развіць наш раён. Все, добра ему, нехай, хай строит. У раёне Рудабельском шмат людзей і вёсак шмат, шмат будынкаў, плошча, помнік, нават ёсць ваенкамат, ёсць каровы, свіння, вілы, дояры, пердавікі. Вы стаіце ў поле ракам, а жывуць кіраўнікі, а жывуць кіраўнікі. Вы стаіце ў поле ракам, а жывуць кіраўнікі, получают вещи с гаком женщины и мужики, женщины и мужики.